Прывітанне, даражэнькія, з вами я Зміцер, і да вашай увагі пятая частка романа Сергея Писецкого «Жыццё раззброенага чалавека». Не забывайте ставить подобайки. Калі не подписанные на мой канал, для вас гэта бяспечна, подписывайтесь и оставляйте будь-якія каменты. Дзіўна, што менавіта гэты роман не каментуецца наогул. Незразумела крышачку для мяне чаму. Поехали. Некалькі дзён я зусім не думаў, што мяне чакае пазаванне разам з кабетаю. Ранкам я ішоў на біржу працы, каб атрымаць афіцыйнае пацверджанне пра тое, што працы для мяне няма. Потым надаваўся на раку і там загараў. У першыя дні скура пачырванела, але не была спаленая, бо па парадзе Равенскага я шмараваў чулыя месцы крэмам. Потым цела пачало набываць карычневы колер і загар умацоўваўся. Вечарамі я хадзіў дапазна па горадзе, назіраючы за жыццём вуліц. Гэта сталася маёй звычкай. Раней цягаўся па неабходнасці, бо мне не было куды ісці, і мяне гналі голад і роспач. Цяпер я знаходзіў у гэтым прыемнасць. Горад стаўся для мяне тэатрам, людзі акторамі, на жыццё трагікамедыяй. Калі надышоў чацвер, я пачаў хвалявацца. Равенскі сказаў мне, каб прыйшоў да яго ўвечары о 7, бо мадэлька ў дзень працуе, таму ёй трэба адпачыць, бо зранку да 4 гадзіны яна прыбірае ў пакоі і абслугоўвае гасцей у гатэлі. Ранкам я пайшоў загараць, потым падаўся да цырульніка і папрасіў добра пастрыгчы валасы. Пасля правёў амаль 2 гадзіны ў лазні агрэста пры вуліцы Маставой, то сцякаючы потам у парылцы, то плавячыся ў моцных струменнях душа. Я хацеў быць чыстым і добра выглядаць. Паабедаў у таннай рэстарацыі каля вакзалу, ежа была смачнай і шчодрай. Пасля доўгага ляжання на пляжы і гарачай ванны адчуваў сябе крыху стомлена. Я пайшоў да хаты і прылёг на ложак. Я хацеў толькі адпачыць, але неспадзявана заснуў. Прачнуўся за 2 гадзіны, адчуваючы, як часта тахкае маё сэрца. У мяне былі эратычныя сонныя мроі, але я не мог прыпомніць сабе падрабязнасцяў. Я пачаў думаць аб мадэльцы, з якой буду пазаваць. Гэта мяне ўсхвалявала. Намагаўся перавесці думкі на іншую тэму, на нудныя справы, але цяжка было ашукаць здаровае і дужае цела. Узняўся, закурыў папяросу і пачаў хадзіць па рыпучым паркеце. А 7 пазваніў у кватэру Равенскага. Стары адразу адчыніў дзверы. Пэўна, ён чакаў мяне. «Мадэлька ўжо прыйшла», — сказаў, вітаючы мяне поціскам далоні. У майстэрні я ўбачыў сціпла ўбраную кабету гадоў 30, блондынку. Твар яе быў непрыгожы, кароткі нос і выступаючыя косці шчок рабілі яго цяжкім, быццам бы выразаным з камення. Яе вочы былі касыя, досыць мілыя, але сумныя. Толькі усмешка, якая выяўляла белыя здаровыя зубы, лагодзіла цвёрдыя рысы шчок і раз'ясняла твар. Кабета сидзела за столікам. Равенскі махнуў рукою ў яе бок і сказаў: «Пазнаёмцеся, калі ласка. Пані Сабіна, трохі вядомая вам з маіх аповедаў і з фотаздымкаў. А гэта пан Міхал». Я паціснуў пададзеную мне малую цвёрдую далонь і замаўчаў, трохі засаромлівы, уважлівым, праніклівым позіркам жанчыны. Равенскі пасадзіў мяне пры століку з правага боку, сам сеў пасярод і, выняў з шуфлядкі 12 накідаў алоўкам. Ён пачаў іх паказваць нам і тлумачыць. Першая серыя будзе складацца з 6 фотаздымкаў, але зробім здымкі ў 12 позах, каб я мог выбраць найлепшыя. Усе здымкі будуць на чорным фоне. 4 стоячы, 4 лежачы і 4 седзячы. Першая серыя будзе складацца з 6 фотаздымкаў, але зробім здымкі ў 12 позах, каб я мог выбраць найлепшыя. Усе здымкі будуць на чорным фоне. 4 стоячы, 4 лежачы і 4 седзячы. Гэтая серыя будзе лёгкая, але прашу уважліва агледзець вашы позы, якія тут выяўленыя. Трэба зразумець чарговасць пераходаў ад здымка да здымка і сэнс цэлай серыі. Равенскі пачаў падрабязна тлумачыць пра нумараваныя малюнкі. Ён шмат разоў здымаўся і паказваў позы рухамі рукі цела, некалькі разоў браў
з кніжнай паліцы альбомы і паказваў нам падобныя здымкі альбо нават фотакарткі вядомых скульптураў. Выявілася, што ўсе позы ў лягічным чаргаванні ёсць часткай любоўнай гульні жанчыны і мужчыны. Калі мы зразумелі ўсю серыю, Равенскі вярнуўся да першага малюнка і дакладна яго абгаварыў. Потым дадаў: кожная поза мае быць прыгожаю і натуральнаю. Каб была прыгожаю, я таго дапільную. Каб была натуральнаю, патрабуецца ваша дапамога. Падумайце, калі ласка, што кожная сітуацыя адбываецца ў сапраўднасці. Калі нейкая з іх будзе для вас вельмі цяжкаю, а таму фальшываю, калі ласка, звярніце маю ўвагу на гэта. Мне не патрэбны ардынарныя фотаздымкі, бо такіх шмат, але трэба зрабіць здымкі выключна добрыя і як бы натуральныя. Такія фотаздымкі абавязкова будуць мець поспех, а калі я буду мець з іх добры прыбытак, дык выплачу вам дадатковае ўзнагароджанне. Равенскі загадаў нам раздзецца, Сабіне наказаў месца за шырмаю ў куце майстэрні. Для мяне была пастаўлена шырма каля завешанага цёмнай завесай акна. Пакуль мы раздзяваліся, Равенскі ўсталяваў два вялікія экраны, на якіх павесіў чорную драпіроўку. Перад экранамі стаяў тапчан, пакрыты чорнай аксамітнай накідкай. На тапчане ляжала белая шаль. Да драпіроўкі былі прышпіленыя штучныя белыя астры. Падлогу перад тапчаном пакрываў чорны дыван. Я распрануўся, зачасаў валасы і выйшаў з-за шырмы. Равенскі нешта майстраваў пры фотаграфічным апараце. Рэфлектары былі ўжо запаленыя, у іх святлеў бачыў Сабіну. Яна стаяла нерухома і паглядала ў бок Равенскага. Потым узняла ўверх руку і паправіла валасы. Яна падалася мне надзвычай прыгожаю. Я стаяў аслеплены, няздольны адарваць ад яе позірку. Адначасова адчуў, што мяне агортвае холад і сполах. Калі сядзеў з ёй раней за столікам, яна цікавіла мяне як жанчына. Я заўважыў пад блюскаю ладны абрыс грудзей. Бачыў акруглую лінію сцягна, незграбную лытку. Тады гэта мяне прываблівала і цяжка было уважліва слухаць Равенскага. Калі пабачыў яе голай, поўным харастве прыгажосці, прыгожа складзенай кабетай, яна падалася мне з'яваю звышнатуральнай. Сабіна азірнулася на мяне, махнула рукою: «Хадзіце». Я падышоў да мадэлькі, намагаючыся не пазіраць на яе цела, а толькі на твар. Яна, відаць, адразу зразумела, што я збянтэжаны і збіты з панталыку. Лёгка пасміхнулася і спакойна сказала: «Першая поза лёгкая, паспрабуем другую, час яшчэ ёсць». Яна наблізілася да мяне, трэба было абхапіць яе праваю рукою праз талію, а леваю праз лапатку. Яна звесіла левую руку вниз і выгнула верхнюю частку тулава назад. Я падтрымліваў яе правой рукою, а правую нагу для ўтрымання раўнавагі выставіў наперад. Яе правая далонь была на маім левым плячы. Яе поза была пасіўнаю, яна мяне амаль адпіхвала. Мая поза была актыўная і мела падкрэсліваць дамаганне. А зараз, спакойна сказала Сабіна, прашу пацалаваць мяне ў вусны і гэтак замерці. Пане Равенскі, ці добра? Спытала, калі я пачаў яе цалаваць. Я адчуў моцныя дотыкі яе губ, якія былі халодныя і гладкія, як костка. Я зразумеў, што ў мяне губы гарачыя, і адчуў, што сэрца мацней б'ецца ў маіх грудях. Пачуў быццам бы здалёк голас Равенскага. Правую руку, калі ласка, вышэй, а правую нагу выставіць яшчэ далей. А вы ўздыміце галаву. Трэба больш выгнуцца назад, яшчэ больш. У гэты момант я адчуў, як мяне адапхнулі. Сабіна падалася назад і сказала: «Але ж не душыце». «Прабачце, калі ласка». У мадэлькі зачырванелі шчочкі. Яна зірнула уважліва на мяне і лагодна сказала: «Прашу не хвалявацца, бо гэта ж трэба выканаць. Ужо пачатак 9, а яшчэ не пачыналі работы». Да нас падышоў Равенскі. «Пачнём з першай позы. Яна лёгкая. Дапамог нам размясціцца. Гэтая поза мела на мэце паказаць прыгажосць цела Сабіны спераду. Я стаў бокам да аб'ектыву і, крыху нахіліўшыся, пацалаваў вышэй локця яе ўзнятыя рукі. Мадэлька адварочвала галаву ўлева і засланяла твар левай далонню, як бы стыдаючыся.
У сапраўднасці ёй трэба было схаваць твар. Равенскі правіў некалькі разоў гэтую позу, потым сфотаграфаваў нас 2 разы. Мы перайшлі да другой позы, якую папярэдне апрабавалі. І цяпер нам не пашчасціла стаць так, каб задаволіць Равенскага. Я быў расхваляваны, Сабіна раззлаваная. Нарэшце мадэлька сказала: «Зробім перапынак». Я пачуваўся прысаромленым, бо няўдача выйшла праз мяне. Равенскі спытаў нас: «Можа, вып'еце гарбаты?» «З ахвотай», — адгукнулася Сабіна. «Бачу, што не хутка скончым работу». Равенскі выйшаў з майстэрні ў пакой, каб прыгатаваць гарбаты. Мадэлька звярнулася да мяне. «Я захацела гарбаты толькі таму, каб ён адсюль выйшаў. Чаго вы саромеецеся? Вы ніколі не мелі каханкі? Не бачылі голай жанчыны?» «Гэта не таму. Мне прыкра, што ён бачыць нас у гэткіх позах. Калі быў бы з вамі сам-насам, я наогул не саромеўся б. Але ж гэта для яго ўсё роўна. Уявіце, што ён дадатак да апарату. А я ваша каханка, і мы прыдумалі сабе такую забаву. Я зараз вас пацалую па-сапраўднаму. Я вам падабаюся?» «Вельмі». Яна абхапіла мяне рукамі за шыю і моцна пацалавала. Я адчуваў удзячнасць і сімпатыю да яе, але яе хараство надалей мяне ашаламляла. Мы працавалі да 11 гадзіны. Равенскі зрабіў некалькі здымкаў па 2 з 4 позаў. А паколькі ён збіраўся зрабіць падвойную колькасць здымкаў да серыі з 6 позаў і хацеў сфотаграфаваць нас па 2 разы, мы зрабілі толькі траціну працы, і тое найлягчэйшую. Ані Равенскі, ані мадэлька не былі задаволеныя, я ж адчуваў, што расчараваў іх. Аднак стары суцешыў мяне. «Разумею, што вам цяжка ўпершыню, і разумею чаму. Але неяк скончым першую серыю. Другая яўна ў нас пойдзе лягчэй». Ён даў мадэльцы 5000 марак, я атрымаў 2000, бо раней дзядок даў мне 3000. Ён сказаў нам, што за цяжкія серыі будзе даплачваць і што за гэтыя серыі дасць нам в суботу яшчэ па 3000. Я заўважыў, што з гэтага Сабіна была вельмі задаволеная, а для мяне гэтыя грошы былі ратункам ад галечы. Наступны сеанс прызначылі на суботу, а 5. Бо ў гэты дзень мадэлька працавала ў гатэлі толькі да паўдня. Мы развіталіся з Равенскім і выйшлі з яго кватэры. В калідоры Сабіна ўзяла мяне пад руку. «Калі вы хочаце, я правяду вас дадому», – прапанаваў я. «А жывяце ў гэтай камяніцы?» – больш сцвердзіла, чым запытала яна. «Таму я праважу вас у ваш пакой. Але адна ўмова». «Якая?» «Каб Равенскі і ніхто іншы пра гэта не ведаў. Вы ўмееце захоўваць сакрэт?» «Безумоўна, прысягаю словам», – вымавіў я ўрачыста, не ведаючы яшчэ, пра што гаворка. Калі ўвайшлі ў бібліятэку, я запыліў святло і сказаў: «Гэта мой пакой. Не вельмі утульны, але вялікі і з асобным уваходам». Сабіна агледзелася наўкола, яна падышла да дзвярэй на балкон і адчыніла іх. «Наогул тут прыемна», – сказала. «Толькі тыя пачвары на сценах». Падышла да мяне, даткнулася далонню маей шчакі і мовіла: «Зачыніце дзверы, я буду спаць у вас». Я зразумела, што без гэтага нам будзе цяжка скончыць нашы здымкі. І не толькі таму. Я так сама сёння страціла галаву. Мой муж загінуў на вайне ў 16-м годзе. Ад таго часу жыла як тая цётка, паказала пальцам на партрэт кабеты на сцяне і пачала раздзявацца. Гэтая ноч назаўжды засталася ў маёй памяці. Калі ранкам Сабіна збіралася сыходзіць, сказала мне: «Пабачымся ў Равенскага. Трымайся так, каб ён не здагадаўся. Мяне цяпер ты не будзеш саромецца, а яго наогул не стыдайся. Для яго гэта бізнес, разумееш? Бізнес, нічога больш. Ні кабета, ні каханне яго не цікавяць. Я ведаю, бо пазавала яму раней. Ён бачыць толькі свае здымкі. Нашы позы і трымае ў галаве, колькі на тым заробіць. Лічу, што ён вельмі добры. Добры, бо яму гэта акупіцца. А як ён цябе знайшоў? Адкуль ён ведаў, што надаешся да працы мадэлькі? Мая сяброўка і яе муж працуюць у тым самым гатэлі. Яны прадаюць такія фоты.
Але адкуль Равенскі ведаў, што ў цябе такая прыгожая фігура? Ты раўнуеш? Бо калі раўнівы, то ніколі да цябе не прыйду. Я ў каханне гуляць не хачу. Гэта не рэўнасць. Я пытаю, бо не магу зразумець, як Равенскі цябе знайшоў. Знайшоў праз сяброўку. Яна сама хацела яму пазаваць, але не падыходзіла. Тады параіла яму ўзяць мяне. Але мушу ўжо ісці. І памятай, наступным разам не рабі глупстваў. Ты яшчэ шчанюк. Яна закрыла мне вусны далонню, потым пацалавала, як бы на знак прабачэння за свае апошнія словы, і сышла. У той дзень па абедзе пагрукаў да мяне Равенскі. Ён папрасіў, каб я прыйшоў у майстэрню. Паказаў мне 8 паштовак, я са здзіўленнем аглядаў іх. Ні сябе, ні Сабіны на здымках я не пазнаваў. Бачыў на цёмным фоне пышнае, стройнае белае цела Сабіны, выгнутае ў юрлівых позах. Кожная поза была жарсная, але прыгожая. Цямнейшае цела мужчыны на кожным здымку толькі падкрэслівала позы кабеты. Яны добра кантраставалі. Моц і прыгажосць, брутальнасць і лагоднасць, цвёрдасць і мяккасць. Што скажаце пра гэтыя здымкі? Спытаў Равенскі. Мяркую, што яны вельмі добрыя, лепшыя за тыя, якія мне вы паказвалі, адказаў я шчыра. Які здымак найлепшы? І задумваючыся, я паказаў на фотокартку з другой позай, якраз той, якую першай апрабавала Сабіна, калі Равенскі быў заняты, але якая, на яго думку, не ўдалася. Так, адгукнуўся Равенскі з прыемнасцю. Гэты здымак не толькі добры, але і дасканалы. Канструкцыя ідэальная, позы натуральныя, расстаноўка целаў гарманічная, добры таксама першы, але трэці і чацвёрты марныя, мёртвыя, штучныя. Калі б усю серыю выканаць так, як мы зрабілі гэтыя два здымкі, ўсё было б добра. Зараз патлумачу вам хібы, бо мадэлька пазуе лепей, проста выразна, трапна. Ён узяў аловак і, пасоўваючы яго загостраным канцом па фотцы, пачаў яе абмяркоўваць. Урэшце ён сказаў: «Уявіце сабе, што мадэлька – ваша каханка. Калі б з вамі такое адбылося, то ўяўна не было б штучнасці, якая ёсць тут. Зрэшты, мадэлька і тут добрая. А вы выглядаеце, быццам бы прагнеце вырвацца з яе абдымкаў. Тут жывая кабета і манекен. Я ўпэўнены, што наступным разам буду пазаваць лепей. Спадзяюся, што так. Учора вы былі нерашучы. Трэба паспрабаваць адчуць сітуацыю. Не думайце ні аб чым, але грайце сваю ролю. Трэба яе граць смела, з пачуццямі. Да таго ж і мадэлька хоча гэтага ад вас. Я хачу. Таму няма падстаў саромецца. Акторы граюць на сцэне перад гледачамі, абдымаюцца, цалуюцца. Могуць рабіць гэта прыгожа толькі тады, калі ўжываюцца ў сваю ролю. Вы таксама граеце, як безыменныя акторы. Я доўга размаўляў з Равенскім, ён выняў з шуфляд і паказаў мне мноства здымкаў падобнага роду, але пераважна вельмі грубых. Былі, аднак, між іх і добрыя. Ён адзначаў мне іх перавагі, тлумачыў заганы. Відавочна, ён намагаўся пазнаёміць мяне з гэтымі рэчамі і растлумачыць, што хоча ад мяне. Але ж я быў упэўнены, што і без яго парадаў здолею наступным разам добра пазаваць. Цяпер Сабіна была для мяне не чужою кабетаю, але каханкаю. Нават калі б нашая ноч кахання ніколі б не паўтарылася зноў. Пры развітанні Равенскі папрасіў мяне, каб прыйшоў да яго на другі дзень, на паўгадзіны раней за мадэльку. Я меркаваў, што ён хоча перад працаю яшчэ раз пагутарыць на тэму пазавання. Я лічыў, што гэта дрэмна. Сабіна была для мяне цяпер не істота з іншай планеты, як падавалася мне раней, але хорошая чалавечая самка, якая ўзбудзіла да сябе ў мяне цягу. Я ўзгадваў пра яе з прыемнасцю. Назаўтра, дакладна а 4:30, я прыйшоў да Равенскага. Вы паабедалі? Спытаў ён мяне. Так, паеў а другой. Пасля адпачыў і пайшоў да вас. Ён правёў мяне ў студыю, я ўбачыў на стале запараную ў кававарцы каву, пляшку, каньяку і кілішкі. Вып'ем кавы, бо работа сёння зацягнецца надоўга, сказаў Равенскі. Ён яўна хацеў мяне падпаіць, каб я смялей пазаваў. Сам з прыемнасцю выпіў фільжанку моцнай кавы.
Час ад часу заахвочваў мяне выпіць каньяку. Адначасова расказваў далікатныя гісторыі пра дамы спатканняў у Варшаве. Перайшоў на апавяданні пра дамы распусты ў розных краінах, пра новыя салёны ў Парыжы. Мяне гэта нудзіла, бо я меў здаровыя інстынкты, і вытанчаная эротыка мяне не цікавіла. У пэўны момант я спытаў: каму і навошта патрэбныя здымкі, якія вы вырабляеце? Ён зірнуў на мяне са шчырым здзіўленнем, быццам бы сказаў я вялікае глупства. Яны патрэбныя многім людзям. Адным, каб распаляцца, калі маюць прытупленае адчуванне. Іншым, каб адчуванне прытупіць праз заспакаенне эратычнага інтарэсу. Некаторых, мабыць, падахвочвае да палавога жыцця. Але каб гэта абагульніць, мяркую, што падобныя здымкі лечаць хворыя фантазіі, бо цалкам здымаюць таямніцу. Потым настае заспакаенне, перанасычанасць, ды нават нуда. Чалавека найбольш цікавіць тое, што забаронена, і тое, што схавана. Я бачыў некалі каляровы малюнак. У вялікай зале рэстарацыі сядзяць за столікамі добра ўбраныя госці, пераважна мужчыны. Пасярод залі танчыць голая кабета, прыкрываючыся толькі страусіным пяром. Але ўсе мужчынскія головы звернуты не да танцоркі, але да аднаго са столікаў, дзе кабета, якая сядзіць на крэсле, узняла трохі спадніцу і папраўляе на сцягне зашпілкі, што трымаюць панчохі. З гэтага вынікае, адпаведна, што агульнасць поўнасцю заспакойвае і нават нудзіць, затое распальваюць уяўленне рэчы схаваныя, загадкавыя. Аднак усе лічаць, што такія здымкі збэшчваюць. Мне пра гэта цяжка гаварыць. Гэтым мусяць займацца псіхолагі, не маралісты, не дылетанты. Справу трэба даследаваць паважна, навукова. Я і вы таксама па-рознаму глядзім на гэтыя рэчы. Бо нас падзяляе вялікая розніца ва ўзросце і досведзе. Але я мяркую, што шкодзіць не раскрыццё таямніц, але дражненне імі. Лічу нават, што розныя палавыя захворванні і нават сексуальныя вычварэнні паўсталі з-за прыглушэння натуральнага інстынкту. У гэткім разе нудысты маюць рацыю? Безумоўна. Свабодныя зносіны голых мужчын і жанчын супакойваюць любое ўяўленне і лечаць любога эрытамана. Моя гутарка з Рэвэнскім не вычарпвала праблемаў, але толькі іх уздымала. Для мяне яна не была цікаваю. Я закранаў некаторыя тэмы толькі дзеля таго, што сутыкаўся з імі. Запомніў адно наступны аргумент Рэвэнскага, які той ужыў падчас нашай дыскусіі. Для здаровага чалавека парнаграфіі няма. Хворы знойдзе яе ўсюды. Скульптура Венеры прыгожая і не павінна ўзбуджаць юр нармальнага чалавека. Калі тую самую Венеру адзець у далікатныя майточкі і станік, яна зробіцца непрыстойнаю. Неўзабаве, пасля 5 гадзіны пачуўся званок. Рэвэнскі пайшоў адчыняць дзверы і вярнуўся ў кампаніі Сабіны. Я заўважыў, што мадэлька сёння прыгожа апранутая, ад яе сыходзіў пах парфумы. Рэвэнскі прапанаваў ёй фільжанку кавы, потым, калі Сабіна сядзела за сталом, ён сказаў: «Вы ўжываеце нейкую прыемную парфуму». «Хачу спадабацца пану Міхалу», – прамовіла Сабіна, «бо мінулым разам наогул мною не зацікавіўся. А мне падаецца, што занадта зацікавіўся. Таму і здымкі неўдалыя. Усе кепскія?» «Не, адзін дасканалы, адзін добры, але рэшта не пасуе да серыі. Зараз пакажу». Мы страцілі палову гадзіны на абмеркаванне здымкаў. Я выпіў другую філіжанку кавы і некалькі кілішкаў каньяку. Я быў вясёлы і адчуваў, што сёння праца пойдзе добра. Сапраўды, калі пачалі мы працу, я прымаў кожную позу свабодна. Рэвэнскі амаль не звяртаўся да нас. Раз-пораз чуў яго вокрыкі: «Цяпер выдатна! Прашу так затрымацца!» До 9 гадзіны мы скончылі ўсю серыю і паўтарылі першыя здымкі, якія Рэвэнскі палічыў добрымі. Сабіна прапанавала яшчэ адну позу на запас, а стары ёю зацікавіўся. Сфатаграфаваў нас у такой пазіцыі тройчы. Я бачыў, што Рэвэнскі захоплены нашай работаю як гульнёю. Сабіна нават імправізавала, дапускаючы дробныя змены і звяртаючы на гэта ўвагу дзядка. Мяркую, што так будзе лепей. Пры развітанні мы ўмовіліся спаткацца, працаваць над другой серыяй на наступны чацвер а 6 увечары.
Равенскі даў нам дадаткова па 3000 марак. Ён папрасіў мяне, каб прыйшоў да яго назаўтра пасля палудня прагледзець вырабленыя здымкі. Калі я выйшаў разам з Сабіною з кватэры Равенскага, я быў упэўнены, што яна застанецца ў мяне на ноч, але на сходах мадэлька падала мне руку. «Добранач», — сказала. «Ты не зойдзеш да мяне? Занятая? Могла б застацца, але не хачу. Чаму?» Яна сціснула мне мацней далоні і сказала: «Паслухай мяне і зразумей. Каханкаю тваёю я не хачу быць. Ты не жэніся са мной, бо не пасуем адно аднаму. Я нашмат старэйшая, таму не хачу да цябе прызвычайвацца. Да таго ж ты мяне не кахаеш. Вось, бачыш?» Працягвала. «Ты сумленны, бо іншы б цяпер мазаў вочы. Ах, як кахаю, да смерці. Ты бядак, і я бедная. Не будзем дурыць сабе галовы каханнем». «А я ўвесь час цешыўся, — сказаў я шчыра і з жалем, — што зараз да мяне прыйдзеш, таму пазаваў з табою добра, думаў, што нібыта кахаемся, але неўзабаве будзем кахацца па праўдзе. Гэта не па праўдзе, гэта таксама нібыта, разумееш? Ты не зойдзеш да мяне? Не». Яна пайшла сходамі ўніз, накіраваўся за ёю, пасля, ідучы ходнікам каля Сабіны, сказаў: «Шкада, давядзецца пайсці да іншай. Нават да якой вулічнай дзеўкі. Я ўзбудзіўся з табою і цяпер не супакоюся». Мы дайшлі дарогу вуліцы. Сабіна затрымалася і сказала: «Далей я пайду сама». «Добра, не набіваюся. Можаш ісці. Добранач». Я падаўся ў супрацьлеглым напрамку. «Пачакай», — паклікала Сабіна. Вярнуўся, вцягнула мяне да нішы брамы, абхапіла за шыю і пацалавала. «Гэта на добранач. А ва ўторак вечары прыйду да цябе о 8:00. Разумееш? Але пакуль мы працуем разам, не хадзі ні да якай кабеты. Добра?» «Згода. Дзякую табе». Сабіна сышла. Я скіраваўся на супрацьлеглы бок вуліцы і назіраў за ёю здалля. Ходнікамі ішло мноства людзей. Я бачыў шмат прывабна апранутых кабет. Некаторыя ішлі пад руку з мужчынамі. Сярод іх Сабіна выглядала сціпла, звычайна, але я быў споўнены, што яна прыгажэйшая за ўсіх. Пры вуліцы Вялікай Сабіна ўвайшла ў вялікі, не вельмі папулярны ў Вільні гатэль. Якраз там яна працавала. Пазней я даведаўся, што работа яе вельмі цяжкая, а аплата мізэрная. Назаўтра я зайшоў да Равенскага. Ён уже вырабіўся здымкі, ды нават расклаў іх у серыю, якую урачыста мне паказаў. «Гляньце, гэта найлепшая серыя, якую я бачыў. Ці ж можна гэта назваць парнаграфіяй? Гэта гармонія цела ў застылых в руках, як скульптура. Калі гэта парнаграфія, дык і мноства прыгожых скульптураў, напрыклад, пацалунак Радена, таксама парнаграфія. Гэтая серыя будзе мець поспех. Дзякую вам». Гэта заслуга мадэлькі. У меня толькі дэкарацыя пры ёй. Як вы лічыце, ці гэта не нонсенс, што ў такой прыгожай жанчыны такая горкая доля ў жыцці? Але ж у жыцці пераважна так і ёсць. Золата, срэбра, медзь тонуць у ім, як у балоце. А наверх выплываюць бурбалкі, пляўкі, салома, смецце, гной. Таму дрэнна ў свеце, што добрыя месцы займаюць у ім не найлепшыя, а найгоршыя. Папросту нахабныя спрытнюгі. Гэтак не толькі з людзьмі, але і з праўдай, якая гіне пад уплывам ашуканства. Але пяройдзем да нашай працы. Дык вось, заахвочваны гэтай серыяй, я хачу выканаць наступную, вельмі цяжкую. Калі нам гэта ўдасца, я буду вельмі задаволены. Можа, знойдзеце ва ўторак пару вольных гадзін і дапаможаце мне прыгатаваць месца ў майстэрні для наступных здымкаў? Вельмі ахвотна. Мы дамовіліся з Равенскім, што прыйду да яго адразу ж па вяртанні з біржы працы. Гэтак я і зрабіў. Ён чакаў мяне ў майстэрні. Збіраўся задэкараваць справы кут пакою, каб выглядаў як частка прыгожага будуару. Трэба было павесіць на сцяне кілімы, разаслаць на падлозе вялікі дыван і ўмацаваць пад простым кутом дзве вялікія люстры, якія, як казаў Равенскі, дадуць цікавы эфект, паказваючы постаці мадэляў з розных бакоў. Стары ўвесь час нешта папраўляў ці змяняў. Нарэшце ён завесіў вокны і асвятліў рэфлектарамі абстаўлены намі кут майстэрні. Ён папрасіў, каб я стаў перад люстрам. Ён бачыў, што
Ён не ўпэўнены, ці прыдуманая ім дэкарацыя будзе добраю. Каб дапамагчы яму зарыентавацца, я прапанаваў выканаць пробныя здымкі. Якраз я хацеў аб гэтым папрасіць, мовіў Равенскі. Але мне незручна вас турбаваць. Калі ласка, у мяне досыць вольнага часу. Лепш зробім колькі проб цяпер, а калі прыйдзе мадэлька, адразу распачнём працу. Равенскі зрабіў некалькі здымкаў, змяняючы мае позы, месцы перад люстрам і асвятленне. Потым ён запрасіў мяне на абед. Мы прыйшлі ў безлюдную рэстарацыю. Стары замовіў добры і дарагі абед. У пэўны момант спытаў мяне, колькі ў мяне грошай. Я адказаў, 7000 марак і трохі драбязы. Пытаюся не праз цікавасць, патлумачыў ён, але таму, што я хачу дапамагчы вам па-цывільнаму апрануцца. У гэтым вайсковым строі вы вылучаецеся сярод атачэння. Гэта прыкра, а я маю непатрэбную вопратку. Мне далі яе на захаванне, але ўласнік яе памёр. Вопратка трывалая, з добрага матэрыялу, трэба толькі перарабіць яе пад вас. Мяркую, што гэта будзе каштаваць каля 5000 марак. Вялікі дзякуй, але вы можаце прадаць вопратку. Мне прыкра браць дарагую рэч задарма. Зусім не задарма, вы мне патрэбны. Я магу зарабіць на вашай працы. Я гэтага гарнітуру не купляў. Дам яго вам з пару дзён, бо мушу распакаваць куфар. У мяне тая рэч дарэмна марнуецца, без карысці, а вам прыдасца. Таго ж дня ўвечары я чакаў прыходу Сабіны. Адчыніў дзверы на балькон, бо мінулым разам сказала мне, што ў пакоі затхла. Уваходныя дзверы з калідору не замыкаў на ключ. Праз вокны на столь падалі расцярушаныя прамені святла вулічная ліхтара. Дальняя частка залі патанала ў змроку, з якога вынырвалі магалістыя абрысы твараў на партрэтах. Сабіна трохі запазнілася. Я пачаў быў непакоіцца, але пачуў ціхі рып дзвярэй са схода ў калідорык. Потым прагучаў лёгкі шоргат асцярожных крокаў. Я хапатліва адчыніў дзверы і запаліў святло. Але Сабіна зараз жа яго згасіла. Так прыемней. Ты ж мяне бачыш? Я спазнілася трохі, бо мела сёння дадатковую работу. Ведаеш, ішла сюды і думала, што дурная, бо баўлюся з табой у кахання. Ты павінен знайсці сабе маладую дзяўчыну. Такую, ведаеш, якая мае бацькоў, дом, альбо жытло. Было б тады табе лепей. Я не хачу ніякай маладой дзяўчыны. Ты падабаешся мне больш, чым усе іншыя кабеты. Ты думаў пра мяне? Увесь час. А хоць трохі кахаеш мяне? Не ведаю, можа, вельмі кахаю. Ведаю, як ты кахаеш. Але няхай ужо так будзе. Яна ўздыхнула, адчуў, што яна засмучаная. Напэўна, не пра такое каханне яна думала, таму я намагаўся быць да яе вельмі чулым і ўдзячным.